Адзіную службу хуткай дапамогі ствараюць у Мінскай вобласці. Дыспетчары будуць сачыць за працай брыгад і накіроўваць іх на выклікі. Працаваць спецыялісты будуць па трэкінгавай сувязі, якая не залежыць ад радыёсігнала. Таму ўсе ўрачы хуткай дапамогі змогуць кансультавацца з калегамі нават у самых аддаленых мястэчках вобласці. Плануецца, што адзіная база службы хуткай дапамогі пачне працу ў наступным годзе. Зараз у рамках развіцця электроннага медабслугоўвання ў вобласці ўрачы арганізоўваюць онлайн-кансультацыі амаль ва ўсіх бальніцах. В настоящее время 27 учреждений подключены с учетом областных к серверу телемедицинское консультирование. Имеется возможность проконсультировать с каждого пациента при необходимости специалистами Белмапо, специалистами областных учреждений здравоохранения. Для проведения онлайн-консультации врачу из мясцовой больницы або поликлиники достаточно покинуть заявку и отправить выники обследования пациента. Онлайн-прием организуют в наиближайший час.